палку Каліноўскага выбухнуў канфлікт паміж большасцю ваяроў і камандзірамі палка з аднаго боку і часткаю штаба з другога. У справе крызісу выказаўся нават Александр Лукашенко. Гэта галоўная тэма праграмы «Прасвет». З вами Сергей Пеляса. Вітаю вас на Белсаце і пачынаем. Землятрус у палку Каліноўскага я абмяркую з былым жаўнерам-добраахвотнікам Александром Клачко, вядомым па пазыўным Кусь. Добрый день, Александр. Да, вітаю. Такое ўражанне складаецца, што ў палку Каліноўскага выбухнуў канфлікт, вулкан, але бурліў ён недзе там пад зямлёй даволі даўно. Мне, як валанцёру, які займаецца дапамогай палку Каліноўскага, вядома, чым там справа была. Ваяры хочуць рэформаў, але гэта не ўсім падабаецца. Прадстаўнікі палка мне, на жаль, мусілі адмовіць каментары як адзін, так і другі бок, прынамсі бліжэйшы пару дзён. Хацеў бы цябе, як былога добраахвотніка, ваяра, які добра ведае сітуацыю, папрасіць распавесці, што там цяпер адбываецца. Калі коротка, то адбываецца спроба правесці рэформу, якая назрела даўно. На мою думку, гэта рэформа яшчэ зараджалася з часоў, калі быў жывы Брэст, часова завога, гэта канец траўня 22 года. І на сённяшні дзень менавіта трыгерам, апошняй кропляй стала сітуацыя, калі частка дзейнічаючых байцоў палка Каліноўскага вырашыла пайсці балатавацца ў Карцыную раду. І гэтаму супраць гэтага выступіла кіраўніцтва палка. Але ўсё кіраўніцтва ці толькі частка кіраўніцтва? Правильно сказаць, частка кіраўніцтва. Частка кіраўніцтва. Была праведзена 18 красавіка гэтага года рада камандзіраў, паседжанне рады камандзіраў, на якім было прынята рашэнне, што тыя байцы, якія ідуць у КР і якія з'яўляюцца дзейнымі добраахвотнікамі палка Каліноўскага, яны мусяць сысці з палка, калі хочуць удзельнічаць у Карцынай рады. 22 красавіка адбыўся агульны сход байцоў палка Каліноўскага, і я не магу агучваць лічбы, колькі чальцоў ваяроў прысутнічала на гэтым паседжанні, паколькі гэта падсвечвае колькасць самога палка. Таму не буду гэта казаць, але там было разгледжана 3 пытанні. Першае пытанне: 78% прагаласавала за адмену рашэння рады камандзіраў, 84%, калі не памыляюся, прагаласавала за выключэнне з палка аднаго з кіруючых, з байцоў, займаючых кіруючую пасаду у палку Каліноўскага. І 91% байцоў, якія прынялі ўдзел у галасаванні, прагаласавалі за працу, за стварэнне і працу працоўнай групы, якая распрацуе і у далейшым прапануе на падпісанне байцоў на зацверджанне статут палка, якога дагэтуль не было. Так, Александр, цікава, што гэтае рашэнне сходу ваяроў, якое ініцыяваў камандзір палка Денис Прохараў, пазыўны Кіт, і яно было апублікаванае на старым сайце Каліноўскі.орг, бо цяпер афіцыйным сайтам з'яўляецца bel.army. І на афіцыйных каналах, тэлеграме, сайце пишут, что, маўляў, з'яўляюцца нейкія там фейкавыя паведамленні, не читайте іх, у нас вся асноўная інфармацыя, але тыя ваяры, якія за тое, каб удзельнічаць у выбарах у Коордынацыйную раду, за тое, каб выдаліць аднаго з кіраўнікоў штабу з палка, яны мусілі апублікаваць на старым сайце. Гэта істотнае. То есть, каму цікава пачытаць гэтае паведамленне, калі ласка, зайдзіце на сайт актуальны Бел.армі і таксама Каліноўскі.орг і параўнайце сабе гэтае паведамленне. Александр, ці справа ў тым толькі, што зразумела, што іскрай да гэтага, якое распаліла гэтае полымя, было рашэнне рады камандзіраў забараніць удзельнічаць у выбарах у Коордынацыйную раду.
Нагадаем, што выбары маюць адбыцца 25 траўня, роўна праз месяц ад сённяшняга дня. Ці толькі ў гэтым праблема? Ці гэта была проста іскра, якая выклікала вось такі пэўны эфект лавіны, скажем так, ці прынцып даміно? Гэта было проста триггерам, ну, як я казаў, апошняй кропляй. Вось гэта рэформа назрела вельмі даўно. Вось, на маю думку, без гэтай рэформы ўжо пэўны тэрмін полк Каліноўскага спыніўся сваім развіцці, вось, і патрабуе гэтай рэформы. Я не буду казаць пра ўнутраную кухню полка вельмі падрабязна, якая была да гэтага, ну, таму што моя мэта гэта не разбурыць полк альбо неяк дрэнна паўплываць на будучыню полка. Моя мэта, каб полк развіваўся далей і станавіўся яшчэ мацней, быў яшчэ больш моцным інструментам, ну, у пытанні нашага вяртання ў Беларусь. Так, ну я тут хацеў выкарыстаць пэўную сітуацыю, як бы і падзяліцца вось тым, што ў мяне летась за падтрымку палка Каліноўскага ўзнагародзілі вось такім дыпломам і адзнакай, так, за нумарам 21, такі вось прыгожы знак, трызуб, які складаецца з косаў, касянераў беларускіх і меча, і бела-чырвона-белы сцяг. Ну, гэта проста як доказ таго, што, ну, каб все разумелі, што я таксама заангажаваны ў падтрымку палка Каліноўскага, нягледзячы на тое, хто ім кіруе і хто там змагаецца, як бы, так, проста агулам беларускай справы, беларускага добраахвотніцкага руха. Таму, як бы, я ведаю больш-менш, што там адбываецца. Я, ну, згодна з журналісцкімі стандартамі, звярнуўся па каментар як да аднаго бока, так і да другога. Я папрасіў каментар кіраўнікоў вось гэтага, скажем так, ну, рэфармістаў, назовем гэта так. То бок я звярнуўся да тых людзей, якія правялі гэты сход, а таксама да Міколы, то бок да Міколы Дземідзенка, які прадстаўляе другі бок. Вось менавіта Міколу гэты сход і хоча як бы прыбраць з палка. Адзін і другі бок адмовілі мне ў афіцыйным каментары, спасылаючыся на тое, што, ну, у іх ёсць пэўныя абмежаванні, гэта войска. Ну і таксама чакаюцца рашэнні, наколькі я разумею, украінскага камандавання, таму што полк Каліноўскага гэта такая структура, якая фармальна належыць да збройных сілаў Украіны і падпарадкоўваецца галоўнаму ўпраўленню выведкі. Таксама я напісаў пісьмовы запыт учора о 15-й гадзіне, роўна суткі таму, у галоўную ўправу выведку ў ГУР Украіны на украінскай мове. Я не буду весь ліст цытаваць, я не атрымаў да моманту запісу нашага інтэрв'ю адказа, але я лічу патрэбным працытаваць тое, пра што я запытаў. Гэта важна. Я каротка працытую. Па-беларуску, хаця ліст напісаны па-украінску, за павагі да украінскага народа. Ці маюць права беларусы, вайсковаслужбоўцы ўзброеных сілаў Украіны, якія падпісалі кантракты з войскам, прымаць удзел у працы беларускай каардынацыйнай рады, незалежнага прадстаўнічага органу. Мне падаецца, што гэта ключавая справа, і, наколькі я разумею, ані заканадаўства Украіны, ані іншая нейкая этыка, скажем так, ваяроў не забараняе таго, каб беларусы маглі ўдзельнічаць у выбарах каардынацыйную раду. Гэта орган, які можа каардынаваць дзеянні як добраахвотнікаў, так і палітычных колаў. І я ведаю, што ты, Александр, таксама з'яўляешся кандыдатам у каардынацыйную раду, як былы добраахвотнік. Распавядзі, калі ласка, чаму ты вырашыў паспрабаваць сябе вось у ролі палітыка і пайсці на выбары ў каардынацыйную раду? І каго ты будзеш там прадстаўляць? Так, я доўга вагаўся, ісці ў каардынацыйную раду ці не ісці. За тое, каб не ісці, было маё пэўны час знаходжання у грамадскім камітэце па выбарам, у грамадскім аргкамітэце па выбарам у каардынацыйную раду. Я быў у складзе гэтага камітэта, я пабачыў, як працуе гэты камітэт, людзі ў гэтым камітэце, якія каштоўнасці у часткі людзей, да, якія знаходзяцца у гэтым камітэце, не ва ўсіх, але ў часткі, і каштоўнасці тых большай часткі людзей, якія знаходзіліся ў каардынацыйнай радзе другога сазыву, другога склікання. Ведаеце, ну, мякка кажучы, я быў у шоку, да, што там такое адбываецца, што мы месяц абмяркоўваем гендерныя квоты. Каб вы разумелі, па гендерным квотам я не супраць жанчын, я за тое, каб нават 100% жанчын было ў каардынацыйнай радзе, бо я, ну, якія наблізяць наша вяртанне ў Беларусь, жа гэта жанчыны, да? Бо мы галасуем, ну, нармальныя людзі, я лічу, галасуюць не за гендер чалавека, вось, а
галасуюць за яго праграму, за яго каштоўнасць і за яго мэты. Таму мне дзіўна гендерныя квоты. Я галасаваў за Караткевіча ў 15 году без гендерных квот у Беларусі. Я галасаваў у 20 годзе за Ціхановскую без гендерных квот. Я не разумею навогул любыя квоты пры балатаванні ў такую структуру, як Каарцынарада. Вось. Я яшчэ буквально літаральна за 10 дзён да выбараў КР я вагаўся 50 на 50 ісці альбо не ісці. Асабіста я бы не пайшоў бы ў гэту структуру, але у выніку перамагло вось гэта агульнае разуменне, што гэта інструмент, які выкарыстоўваецца не на карысць Беларусі, не ў тым накірунку на дадзены момант, да? І што трэба паспрабаваць змяніць накірунак выкарыстання гэтага інструмента. Інструмент вельмі важны і падтрымліваецца у тым ліку краінамі Захаду. Гэта вельмі важна. Так, вось цікава, што сёння Александр Лукашенко асабіста з трыбуны Усебеларускага народнага сходу пракаментаваў выбары ў Коардынацыйную раду і крызіс у палку Каліноўскага. Для мяне асабіста гэта было, шокам гэта мякка сказана, так? Это значит, что информацию про то, что отбывается у полку Каліноўскага, до Лукашенко донесли, и для яго гэта настолько важно, что он вырашыў про гэта заявить перед усім вось сваім гэтым народным хуралам, так? И я пропоную, Александр, каб мы послухали гэтую полную цитату с заявы Александра Лукашенко. Сейчас они, последним утром получил информацию, заняты, чем вы бы думали, выборами в Координационный совет. И даже парламент, типа парламент там беглый, в изгнании. Надо же что-то делать. И даже дошли до этих калиновцев. Там уже вообще произошел излом. Они уже там сойтись не могут. Особенно в вопросах политики. Не знают, кого выдвигать. Одного выдвигают сегодня вечером, завтра утром снимают с должности, выдворяют так называемого полка, выбирают нового. Понятно, вы их очень многие, всех практически знаете. Грязня и драка. И они нам хотят организовать здесь национально-освободительное движение. От кого? Олександр, правда цікаво? Як ти думаєш, чому Лукашенко так розхвалювався, що йому раніцей, у його сьогодні важний день, другий день УНС, йому приносять рапорт спецслужби на стол і кажуть, глядите, чому його так це усхвалювало? Ведаеце, я не хочу лезть у голову Лукашенка, да? Просто вы зараз мне тут трошки такое ўражанне стварылі, што я з ім на прамой сувязі, да? Такое... Вось. Чаму яго это так усхвалявала? Таму што гэта тыя сілы полка Каліноўскага, добраахвотнікі навогул, вось, і тыя інструменты, якія яму небяспечны, могуць быць выкарыстаны супраць яго вельмі хвалююць. І гэтыя інструменты правільныя людзі з беларускімі каштоўнасцямі у Каарцынай радзе і рэфармаванне, і развіццё палка і ўзмацненне палка — гэта тое, што, на мою думку, сніцца ў кашмарных снах Лукашэнкі. Так. Таму, безумоўна, яго хвалюе. Александр, мне падаецца, што наколькі я зразумеў добраахвотнікаў у Кіеве і адзін у другі бок, цяпер лёс гэтай сітуацыі, вось гэтага канфлікту у руках украінскага вайсковага і палітычнага кіраўніцтва, так? Вось вы, як былы добраахвотнік, які воеваў, я запытаю, дарэчы, пра вас шлях баявы, што б вы сказалі вось тым вайскоўцам украінскім, якія цяпер сядзяць в штабе ГУР і, магчыма, вырашаюць, што з гэтым усім рабіць? З чым варта да іх звярнуцца? Ведаеце, вы калі былі на шляху да волі, да, я там таксама ўзяў невялікае слова, і у прысутнасці украінскіх дэпутатаў, у прысутнасці там украінскіх вайсковых, я агучыў одну сваю думку, я паўторю зараз. Ва ўкраіне я падзякаваў украінскаму боку за тое, што далі мне зброю і магчымасць змагацца супраць нашага агульнага ворага імперскай Расіі. Вось. Але пры гэтым я падкрэсліў, што
мои интересы — это вызволение Беларуси. Ну, это можна по-рознаму называть, ну, назовем так, вызволение, вяртання в Беларусь, магчымасць туды камусь з нас свабодна ездзіць. Вось. І наші інтарэсы з украінскім бокам супадаюць, калі Расія атрымае паразу, вось, і калі Беларусь будзе перастане быць марыянеткай рэжыма Пуціна, маскоўскага рэжыма. Вось. Таму я лічу, што і ўкраінскаму боку таксама выгадна, калі адбудуцца гэтыя змены, паслабіцца Расія як імперыя і Беларусь атрымае сапраўдную незалежнасць і вернуцца ў Беларусь дэмакратычныя законы. Вось. Таму для гэтага, ну, безумоўна, развіццё палка Каліноўскага, яно толькі будзе спрыяць дасягненню гэтых мэтаў. Вось. Таму я мяркую і, ну, калі ёсць такая магчымасць, звяртаюся, ну, ўсё-такі стаць на бок рэфармавання, мірнага рэфармавання, такога эвалюцыйнага рэфармавання палка, запыт на які у дадзены момант дасягнуў максімальна крытычнай вось адзнакі. Вось. Так. Большасці байцоў палка Каліноўскага. Што цікава, на YouTube-канале Шабуцкага, аднаго з былых добраахвотнікаў, з'явілася групавы зварот былых добраахвотнікаў, сярод іх вядомыя добраахвотнікі Лахвіч, Наўковіч, так, Беспалаў, яшчэ некалькі асобаў, якія таксама падтрымалі вось тую групу, якая выступае за рэформы ў палку. Александр, хтосьці можа падумаць, ну, а хто такі вось гэты Александр Клачко, чаму он выказваецца, так? Я прапаную, давайте мы раскажам крыху пра вас, чым вы займаліся, як вы трапілі на вайну, так, і чаму вам давялося адтуль вярнуцца і выйсці з шэрагаў узброеных сілаў Украіны. Ну, на пытанне, хто я, і вось я, звычайна, адказваю проста: я беларус, я звычайны беларус, якому нібыякава будучыня Беларусі. Вось, я паехаў ва ўкраіну у пачатку сакавіка 22-го года і далучыўся да тады яшчэ беларускай роты, потым гэта стаў батальён Каліноўскага, толькі з адной мэтай. Я ехаў абараняць Кіеў, бо я лічыў, што калі падзе Кіеў, падзе Украіна, і ў нас, беларусаў, не будзе шансаў на вызваленне нашай радзімы. Вось. Ну, я ехаў на 1,5 месяца, каб вы разумелі, абараняць Кіеў, но атрымалася так, што быў камісаваны па стану здароўя пасля Бахмута у канцы верасня 23-го года. У меня праблемы з ныркамі пасля Бахмута з'явіліся. Вось, сур'ёзныя. Вось. Я скажу так, што сёння знаходіцца на кантракце ЗСУ я не магу на дадзены момант па стану здароўя. І калі вернуся на фронт, ну, мае ныркі проста канчаткова сапсуюцца, калі так, простым... То бок, ты удзельнічаў у абароне Бахмута, у бахмутскай аперацыі абарончай украінскай, я правильно разумею? Так, мы, вось, пачынаючы, вось мой першы бой, гэта бой за село Лозавое, вось, вельмі такі цікавыя падзеі былі. Абарона Лісічанска, вось, і плюс потым я вярнуўся пасля невялікай перарыву рабіў дакументы ў Вільні 2,5 месяцы, удзельнічаў у баі пад Гуляйполе ўжо восенню 22-го, і потым, мабыць, спачатку кастрычніка, спачатку лістапада, калі не памыляюся, да канца красавіка гэта Бахмут і каля Бахмута дзеянні все былі, адбываліся. Ну, вялікі шлях, фактычна з першых дзён вайны. Александр, под конец нашай размовы я б хацеў папрасіць цябе, каб ты агулам ацэніў сітуацыю в палку. В чым праблема, як бы, чаго дамагаюцца людзі, которые хочуць зменаў, так? Ну, паколькі я ад першых дзён вайны падтрымліваю добраахвотнікаў, так, то мне таксама душа за гэта баліць, так? Хацелася б, каб полк рос, павялічваўся і якасна, і колькасна, каб туды ехалі беларусы, каб у нас была надзея на тое, што Украіна пераможа ў вайне, і беларусы таксама уклалі свой внёсак у гэта, так? А мне здаецца, што вот людзі пачынаюць страчваць давер за нейкіх там сварак, да? Менш данацяць, груба кажучы, нават. У чым праблема, вось, на твою думку? Што трэба мяняць? Ну, гэта такое аб'ёмнае пытанне, насамрэч. Я не ведаю, як яго коротка выкласці. Я проста ўспомню момант, калі за 3 дні да гібелі быў сход у Кіеве пад кіраўніцтвам Брэста, да? Вось, і там на гэтым сходзе прысутнічаў, мы паклікалі аднаго з прадстаўнікоў кіраўніцтва палка.
Ось я асабіста выступіў і сказаў, што ну не хапае нам не хапае празрыстасці ў палку. Перад гэтым яшчэ за месяц да гэтага гэта падзеі там пасля боя за Лазавое адбываліся. Брэст і іншыя нашы хлопцы, там кіраўніцтва нашага вось там, да, нашых вось баявой часткі, была прапанавана увесці ў палку раду, выбарную раду. І ведаеце, вось рада камандзіраў, якая прыняла рашэнне не удзельнічаць, забараніць байцам удзельнічаць у КР. Александр, прабач, а што гэта, вот я мушу запытаць в гэтым месцы, такую коску паставіць, а што такое рада камандзіраў? Яна мае права забараняць? Што это за орган такі? Дзякуй за пытанне. Рада камандзіраў. Па сутнасці гэта рада камандзіраў, баявых камандзіраў, да? А вось я не ведаю, якім чынам яны там абіраюцца. Я калі быў у палку, я ніякага дачынення да выбараў у гэту раду не меў, да? То бок гэта па факту там нейкім чынам там, без байцоў вырашалася, да? І гэта што адбываецца. Баявы камандзір, вось асабіста мой прыклад, да? Я свайму камандзіру асабіста, прамому камандзіру, я вельмі паважаў яго як баявога камандзіра на полі бою, да? Але мы з ім ідэалагічна зусім розныя. І калі я не ведаў, што адбываецца ў радзе камандзіраў, то бок мой камандзір не прадстаўляў у радзе мяне асабіста, то бок я там не быў ніколі прадстаўлены, калі знаходзіўся ў полку, мне гэта не падабалася. Яму не былі цікавыя моманты, якія цікавы мне, да? І калі вось нам летом 23-го года, я яшчэ быў у палку, прапанавалі устаў падпісаць, да? Я пачытаў, я проста ў шоку быў, гэта проста некае крепостное права, да, якое мы павінны былі падпісаць, дзе толькі адны абавязкі, ніякіх правоў. Вось, і калі, безумоўна, там, я быў у батальёне Волата, да, Волата, ніхто не захацеў гэта падпісваць, і была прапанова быць пачутымі, каб адзін бок чуў другі бок, і другі бок чуў першы бок, да. Была прапанова стварыць працоўную групу. Вось, я выказаў жаданне ўвайсці ў гэту працоўную групу, я ў яе ўвайшоў, але як я ў яе ўваходзіў? Трэба было ўвайсці, каб мне накіраваў туды мой камандзір, які быццам бы прадстаўляе мяне ў радзе камандзіраў. Я запытаў свайго камандзіра, ці магу я туды пайсці. Я не буду вам цытаваць там адказ, які ён тады даў, да? Коротка просто скажу. Кусь, мне вось гэта матнае слово не цікава, да? Я гэту Филькіну грамоту падпісваць не буду, рабі што хочаш. Вось, можаш ісці туды, можаш не ісці. Вось, нейкім чынам я трапіў у працоўную групу, там выклаў свае прапановы, але на гэтым падпісанне устава спынілася. Вось, і зараз стварылася працоўная група, як вы ведаеце, чулі. Вось, і гэты устав, які задаволіць, разумееце, гэта не той устав быў аднабаковы, не ўлічваючы інтарэсы байцоў. А таму устав патрэбны для палка Каліноўскага, безумоўна, але гэта павінен быць кампрамісны устав, каб ён улічваў бакі інтарэсы аднаго боку, інтарэсы другога боку. І вяртаючыся да рады камандзіраў, я не лічу, што рада камандзіраў прадстаўляе байцоў. Грамадска-палітычнае пытанне байцоў. Камандзіры на полі боя, камандзіры, грамадска-палітычныя пытанні павінны быць выбарныя людзі, за якіх далі галасы байцы у грамадска-палітычных пытаннях. Гэта могуць і камандзіры, калі супадае ў байцоў ідэалагічнае пытанне каштоўнасці з камандзірам. Вось. Таму полк патрабуе рэформу. У радзе камандзіраў, калі я знаходзіўся ў палку, не было чалавека, які б мяне прадстаўляў, я скажу так. Вось. Я не разумею, як туды людзі назначаліся. Для мяне гэта не празрыста. То бок празрыстасць і устаў, які задаволіць, які будзе кампрамісным рашэннем паміж абодвумі бакамі, паміж часткай тылавой і паміж часткай баявой. Вось. Гэта я бачу асноўны накірунак рэформы. Так, Александр, у меня апошняе пытанне. Вось гэты сход ваяроў прыняў 3 рашэнні. Гэта стварыць рабочую групу, якая мае прыняць, апрацаваць новы статут, устаў, так? Гэта дазволіць ваярам балатавацца ў коордынацыйную раду, і пытанне персанальнае, яно тычылася адной асобы, Міколы. Гаворка ідзе пра Міколу Демідзенку, якога мы добра ведаем. Апошняе пытанне. Ці калі все гэтыя рашэнні будуць рэалізаваныя,
і вибори у Координаційну раду, і буде прийнятий статут, і буде видалений з полка Микола Демиденко. Ці проблеми будуть вирішені? Ці ні? Ці гэтага дастаткова? Ведаеце, я лічу, што Мікола Демідзенка, да, вось я ведаю, што байцы прагаласавалі супраць яго, да, я лічу, што гэта чалавек вялікіх арганізатарскіх здольнасцяў, да, вось, і калі б трошкі амбіцый паменш, да, і на агульную справу, я думаю, гэтаму чалавеку не было б цэны ў агульнай справе, да, таму, гэта рашэнне байцоў, я туды не лезу, да. Вось, я лічу, што калі рэформа адбудзецца тым ці іншым чынам у полку Каліноўскага і будуць улічаны меркаванні байцоў полка, я лічу, што гэта просто магутным чынам паўплывае на развіццё полка і яго ўзмацненне. Я лічу, што частка хлопцаў, якія калісьці сышлі па тым ці іншым пытанням, да, з полка, яны могуць вярнуцца ў полк. Я лічу, што павялічыцца зацікаўленасць беларусаў, беларускіх хлопцаў, дзяўчат ісці не толькі там шукаць сабе ў іншых падроздзелаў, куды можна трапіць да добраахвотнікаў, да, а ісці ў тым ліку з большым захвочваннем у полк Каліноўскага. Я лічу, што асабіста донаты беларусаў будуць павялічаны полку Каліноўскага асабіста, да, і большая будзе падтрымка з боку беларускага грамадства. Вось. Рэформа трэба, бо развіцця я на дадзены момант, калі вось тое, што захавае тое, што было, яго не будзе. І будзе толькі паслабленне. Я за развіццё і за ўзмацненне полка Каліноўскага. Вось такая моя пазіцыя. Александр, ваша пазіцыя зразумела. Вялікі дзякуй за ваше змаганне оборону Украіны, вызвалення Беларусі ва Украіне. Поспеху вам і вялікі дзякуй за ваш час і за інтэрв'ю. Дзякуй вялікі. Можна невялікую ремарку ў канцы? Конечно. Вы пыталі, задавалі мне пытанне, я на яго не адказаў. Прашу, адказвайце. Я ў блоку «Воля», вось, і хто мяне падтрымлівае каштоўнасці, я прапаную падтрымаць гэты спіс «Воля». Хвілінка агітацыі. Я думаю, што на Белсаце будуць яшчэ дэбаты палітычныя перад выбарамі. Я так прыадхілю крыху таямніцу. Плануецца такі праект, але пра гэта пры іншай нагодзе. Вялікі дзякуй, Александр. Дзякуй. До побачення.